Было адчуванне, што Алексей Хлястоў існаваў на беларускай эстрадзе заўсёды, але калі ён раптам знік, мала хто гэта заўважыў. Давялося нагадаць пра сябе радыкальным метадам, і так грамадскасць высветліла, спявак цяпер таксуе ў Менску. Стыхійнае карпул караоке было зафіксавана ім на камеру, выкладзена ў соцсеткі, і пасля гэтага ў яго кар'еру прыйшоў імклівы рэнесанс. Усе слухаюць песні Хлястова на стрымінгах, здымаюць відосы ў яго падтрымку. Ну і я таксама далучуся да гэтага флэшмоба. Лавіце гісторыю Хлястова. Тут будзе сапраўдная заруба з Ганнай Бонд, змаганне з расійскай папсой, песня для самага трэшовага беларускага баевіка. І яшчэ адзін Хлястоў бонусам. Гатовыя? Тады пачынаем! У 1992 годзе на сцэну фестываля ў Сопаце выйшаў малады хлопчык па прозвішчы Хлястоў. Ён пранікнёна спяваў песню на польскай мове і глядзеў у вочы польскім жанчынам, а яны ў адказ пляскалі ў далоні і глядзелі на хлопчыка вачыма поўнымі любові. Хлястоў у тыя часы быў сапраўднай зорачкай і гучаў у Беларусі з кожнага праса. Рэальна, у гады росквіту беларускай эстрады малады хлопец быў лідарам ратацый. Вясёлыя кліпы, забойны рэпертуар, гастролі. Яго ведалі нават у Польшы, бо і там песні Хлястова гучалі на радыё і тэлебачанні. Мальчикам и девочкам спать давно пора. Я сижу на лавочке наших во дворах. Слышится из окон музыка и смех. Я вдвоем с гитарою, мы несчастней всех. У 1995 годзе Хлястоў зноў прыехаў у Польшу на фестываль беларускай песні ў Белападлясцы. Сеў у таксувку, і кіроўца раптам папрасіў аўтограф. Вось такая імклівая кар'ера маладога спевака. Гучыць як пачатак магутнай біяграфіі аднаго з самых вядомых эстрадных спевакоў Беларусі Алексея Хлястова. З адным нюансам, гэта быў не Алексей. Стоп, што? Як не Алексей? А вось так. Усё, што я расказаў вам зараз, частка гісторыі яго старэйшага брата Андрэя. Таксама спевака, таксама Хлястова. Андрюша Хлестов, получите белую сирень. Калі ў вас раптам засвярбіла ўваччу ад колькасці Хлястовых, не пужайцеся. Я вам абавязкова раскажу, куды знік старэйшы брат Алексея, але ў канцы выпуска. А пакуль вось вам гісторыя самага вядомага спевака з гэтай сям'і. Зрабіце сабе гарбаткі, абавязкова падтрымайце Міністэрства сепультуры на Buy Me a Coffee. Вось спасылка. Ідзіце па ёй і зрабіце так, каб канал працягваў сваё існаванне. Я і тысячы беларусаў, якія глядзяць міністэрства, будзем вам шчыра ўдзячныя. А пакуль гісторыя пра Чабурашку. Калі я здаваў іспыт, спяваў песню пра Чабурашку. Я спяваў і плакаў, таму што мне было шкада Чабурашку, якога не было сяброў, а потым з'явіўся той кракадзіл па жыцці. Я эмоцыямі паказаў, што я вельмі чуллівы хлопец. Гэта першы ўспамін Алексея пра сваю кар'еру. Школьны іспыт, на якім Хлястоў выконваў дзіцячую песню, да якой ірвецца сэрца. Ён 9 год вучыўся ў школе з музычным ухілам. І таму іспыт з выкананнем песні не быў чымсьці незвычайным. Бацькі Алексея і Андрэя звычайныя працоўныя людзі, без нейкіх сувязяў. Таму можна з упэўненасцю сказаць, браты зрабілі ўсё самастойна. Меня очень часто дразнили, что касалось и фамилии, что касалось и моего роста. Приходилось наглядно доказывать, что если я и маленький, то это не значит, что я слаб. Ведь твой отец мастер спорта по боксу. Да, в прошлом он занимался профессиональным боксированием, очень успешно, слава богу. Што праўда, кар'ера малодшага Алексея была на мяжы правалу. Чаму? Пасля 9 класа Хлястоў вырашыў паступаць у інстытут культуры і заваліў іспыт. Дрэнна напісаў сачыненне па творчасці Богдановича. Гэты гештальт шмат год не даваў спеваку спакою, і ён яго аднойчы закрыў вельмі эфектна. Я вам яшчэ раскажу гэтую гісторыю, а пакуль вось вам троху падрабязнасцяў пра шлях спевака. А мяне пасля 9 класа завуч ветліва папрасіў сысці са школы. Я пайшоў у прафтэхвучылішча нумар 148, так што па прафесіі я электрамантажнік сілавога асвятляльнага абсталявання. Вышэйшую адукацыю Хлястоў атрымліваў ужо ў 10-х.
у інстытуце сучасных ведаў. Але гэта ўжо і не так важна, бо кар'ера спевака была імклівай. Хлястоў выйшаў на вялікую сцэну ажно ў 1990 годзе. Яму было ўсяго толькі 14 гадоў, і разам са старэйшым братам яны ўдзельнічалі ў конкурсе маладых выканаўцаў папулярнай песні Беларусі. Андрэй тады стаў лаўрэатам, але і Алексей засвяціўся. Абодва браты былі рэальна крутыя. Калі не верыце, то вось вам квіз ад Міністэрства сепультуры. Зацаніце ўрывачак з выступу Хлястова з песняй «Крывічаначка» і паспрабуйце здагадацца, Алексей на сцэне ці Андрэй. Что тут зробиш, дівчинка кривічанка, ти чужая, ти не моя коханка, де ти тепер, помніш ти про мене. Сапраўдны поспех прыйшоў да Алексея Хлястова ў 1993 годзе, калі 17-гадовы хлопец атрымаў прыз глядацкіх сімпатый на рэспубліканскім конкурсе маладых выканаўцаў. Абодва браты трапілі ў студыю сяброў Ярмоленкі і пачалі там працаваць. Старэйшы Андрэй пайшоў як цыган па драбінах. Малодшы таксама рабіў паспяховую кар'еру. Вось вам урывачак з фенаменальнага праекту «Лазерны дог» моладзевай дыскатэкі ў палацы спорту. Тут можаце заўважыць малодзенькага Паўла Булатнікава ў складзе гурта Bad Informers. Неўміручага Владзіміра Ухцінскага. Дом родной невозможно забыть, но пришлось нам его покидать. Таямнічую Стэфані. І, канешне ж, Алексея Хлястова, маладога і перспектыўнага спевака, які рабіў сабе імклівую кар'еру. Полюбить кокетку, маленькую Светку, быть может, не повезет. У меня соседка, маленькая Светка, девчонка полный вперед. Полюбить кокетку, маленькую Светку, быть может, не повезет. Гэта 1994 год. Росквіт беларускай поп-музыкі і пачатак кар'еры шматлікіх зорачак айчыннай эстрады. Алексей шмат працаваў і сольна, і дуэтам з братам. Ён так і называўся А Хлястоў і А Хлястоў. Не абыходзілася і без канкурэнцыі, але неяк хлопцы далі рады. Мы вельмі разумна зрабілі адзін з адным. Мы знайшлі з ім такую залатую сярэдзіну, якую могуць знайсці толькі па-сапраўднаму родныя людзі. Мы вырашылі быць класнымі, цудоўнымі братамі, а не вельмі дрэннымі калегамі. І гэта працуе. Працавала яно прыкладна да 1996 года. Менавіта тады малодшы брат Алексей саступіў старэйшаму Андрэю і знік з радараў. Знік увогуле. Калі вы жылі ў другой палове 90-х і памятаеце тыя часы, то напэўна шмат чулі пра Андрэя і нічога пра Алексея. Чаму? Таму што малодшы брат паехаў працаваць па кантракце ў Бахрэйн на доўгія 6 гадоў. Часы былі не дужа прыдатныя для музычнай кар'еры ў Беларусі. Палітычная сітуацыя імкліва мянялася. У краіну стаяла чарга з расійскіх зорачак, якіх сустракалі з хлебам і соллю. А вось беларускія працавалі ў даволі спецыфічных умовах. Вось вам трошачку ўспамінаў з творчай біяграфіі старэйшага Хлястова. Мы з танцавальным калектывам чараўніцы прыехалі ў адзін калгас. Усталявалі апаратуру, праверылі, ўсё працуе. Спачатку выступіў старшыня калгаса, потым прыйшла чарга артыстаў. Уключылі фанаграму, мы працуем толькі пад мінус. Я пачынаю спяваць, а мікрафон не працуе. Давялося скласці рукі рупарам і такім чынам праспяваць песню. Тым часам вясковы гукарэжысёр кудысьці ўцёк. Песня скончылася, а яго ўсё няма. Мне прыйшлося саскокваць са сцэны, выключаць фанаграму, ставіць іншую і зноў так спяваць. Да трэцяй песні гукарэжысёр прынёс мікрафон. Пасля канцэрта, калі гледачы сышлі, я спытаў арганізатараў, што гэта было. Яны адказваюць: гэта мы хацелі праверыць, пад фанаграму вы працуеце ці не. Ну дык вось, пакуль старэйшы Андрэй катаўся па сумнеўных канцэртах, Алексей зарабляў грошыкі ў багатай краіне. І вось такім чынам праскочыў самыя турбулентныя часы. А калі вярнуўся ў Беларусь, вырашыў рэанімаваць сваю кар'еру. Былі грошы, быў імпэт і жаданне нешта рабіць. Таму Алексей вырашыў падысці да справы максімальна прагматычна. Вы не паверыце, але ён рэальна сеў вывучаць рынак і магчымасці.
Калі ў 2003 годзе я прыехаў з-за мяжы, мне трэба было неяк заяўляць пра сябе. Я падышоў да пытання бізнесу як амерыканец. Пачаў даследаваць рынак на прадмет яго незанятасці, і аказалася, што ён быў зусім вольны. Я заняў выдатную нішу спевака-рамантыка, які спявае пра каханне. Хлястоў пачаў купляць песні, фарміраваць рэпертуар і імкліва заляцеў на крызісную беларускую сцэну. Канкураваць з Саладухам, Ухцінскім і іншымі мэтрамі было не тое, каб складана. Таму ўжо праз год Хлястоў нахапаўся ганаровых і не вельмі прэмій, быў прызнаны спеваком года ў Беларусі і паехаў па важных святах. Вось вам цікавы ўрывачак з Полацку. Дзень горада. На сцэне Алексей Хлястоў. Куда исчезли все мои мечты? Ты в каждом слове и в каждом дыхании. Я плыву по морю пустоты. Лишь ты одна в моем сознании. А яшчэ ў 2004 годзе ў яго выйшаў альбом «Ответь мне почему», які прызналі лідарам продажу ў Беларусі. Калі хочаце адчуць вайб таго запісу, то вось вам урывачак тытульнага трэка. Куда исчезли все мои мечты? Ты в каждом слове и в каждом дыхании. Я плыву по морю пустоты. Лишь ты одна в моем сознании. Ужо праз 2 гады рэанімаванай кар'еры Хлястоў першым з беларусаў паехаў выступаць у Юрмалу на фестываль «Новая хваля» і пачаў свой крыжовы паход на расійскую сцэну. На фестывалі Хлястоў пазнаёміўся з прадусаркай мюзіклаў Кацярынай са шляхетным прозвішчам фон Гетшман Вальдек, а тая, у сваю чаргу, пазнаёміла Хлястова з Іосіфам Прыгожыным. А той, у сваю чаргу, падсунуў Хлястову кантракт. Звычайна такія гісторыі фіналяцца ці вялікім поспехам, ці вялікай трагедыяй. Але Хлястову, напэўна, пашанцавала, бо Прыгожын займаўся сваім самым галоўным праектам пад назвай «Валерыя». На жаль, нейкіх значных вынікаў гэты кантракт не даў, таму мы яго скасавалі, але да гэтага часу мы засталіся калегамі і падтрымліваем добрыя адносіны. Мне вельмі прыемна, што чалавек з такім імем спакойна паставіўся да маёй прапановы перапыніць нашу дамову. Я ні ў якім разе не расцэньваю гэта як бяздзейнасць з боку Іосіфа Ігоравіча. Не. Існуе музычны і творчы тандэм пад назвай «Валерыя і Іосіф Прыгожын». Я вельмі трапятліва стаўлюся да гэтых людзей і непасрэдна да Валерыі. Такім чынам Хлястоў вярнуўся на беларускі рынак і застаўся там ужо назаўсёды ў вобразе мужчыны з разбітым сэрцам. Пусть прочь уходит грусть, знаю наизусть все твои мечты, лишь о любви, любви одной. Гэтыя бясконцыя песні пра каханне, безумоўна, мелі сваю аўдыторыю. Яе маштабы хапіла, каб задэклараваць магутны артыстычны рэкорд. Хлястоў тройчы збіраў аншлагі ў манументальным палацы Рэспублікі, пляцоўцы на 2400 месцаў. Было і яшчэ адно цікавае творчае дасягненне. Вы ж памятаеце пра адносіны Хлястова з Богдановичам? Ну дык вось, да яго спявак вярнуўся і праспяваў Вераніку з прэзідэнцкім аркестрам. Зацаніце. Няма того, что раньше было. Няма того, что раньше было. И только надпись «Вероника». Увесь гэты час Хлястоў сапраўды спрабаваў будаваць самастойную і незалежную кар'еру. Чытаць ягоныя думкі было цікава. Шоу-бізнес — гэта калі ўкладваюцца самастойныя інвестыцыі, а не дзяржаўныя. Я ўкладваю ўласныя сродкі ў сябе як у прадпрыемства, натуральна не атрымліваючы ад дзяржавы ніводнага рубля. Гэта правільна. У дзяржавы ёсць куды ўкладваць грошы. Я б папрасіў пакінуць шоу-бізнес нам. Але дзяржава, натуральная, гэтую грошу ўкладвала. У 2015 годзе на экраны выйшаў феерычны блокбастер «Кот Каіна», у якім здымаўся наш стары знаёмы Эрык Робертс, а яшчэ Гасцюхін і Серабракоў. Кажуць, што з дзяржаўнага бюджэту на гэтае кіно выдаткавалі ажно $2 мільёны. Ну і вынік быў адпаведны. Что-то вокруг нее происходит. Ты меня не напугаешь, ты понял? Только любовь и доброта могут спасти мир от безумия. Белазы, забойцы, голливудскі экшн і максімальна тупы сцэнар. Сур'ёзна, мой коцік лапкай напісаў бы лепей. Фільм быў настолькі паспяховы, што сабраў нешта каля $8000 у пракаце, але галоўны яго поспех
Гэта сцэна пратэстаў у Мінску. Спачатку вось вам рэальная цытата з гэтага фільму. Ты видела, а? Вот уроды. А что происходит? Что, митингуют, что? Понятно, что митингуют. Откуда столько людей? Откуда? Размножаются. Але больш за ўсё грамадскасць павесялілі транспаранты, з якімі на менскія вуліцы выходзілі пратэстоўцы. Замест адвечнага «Жыве Беларусь» і наўпроставай крытыкі кіраўніцтва стабільнай квітнеючай дзяржавы на плакатах было напісана простае і зразумелае: что-то не так. Геніяльны ход з боку ідэолагаў зацанілі і нарабілі бясконцую колькасць мемаў, вось толькі некаторыя з іх. Вы спытаецеся, дык а пры чым тут Алексей Хлястоў? А вось пры чым. У дуэце з расійскім спеваком шырокага профілю і сумнеўных маральных якасцяў Дзянісам Майданавым ён запісаў саундтрэк да фільму. Называўся ён «Ты, брат». Зацаніце, якая прыгажосць. Ты брат, и это важное. Я видел сплошным в этот мир с тобой. И стало быть, надо плыть в лодке одной. Але на гэтым лор блокбастера «Кот Каіна» ў кар'еры Хлястова не скончыўся. Праз год Алексей Хлястоў выдаў трэк, які мусіў стаць мемам, але па нейкіх прычынах не стаў. Спачатку 8 кавалачак гэтай кампазіцыі. На мальчишный друг позвал совсем нежданно. Вдруг решился он жениться, как ни странно. Бурной холостяцкая была пирушка. Плохо помню, как добрался до подушки. Падавалася б, нічога незвычайнага. Папсовы трэк для песні году. Там Хлястоў, дарэчы, стаў лаўрэатам. Леша! Поздравляю! Господи, боже мой, что у тебя в руках? Что в руках? Але самае галоўнае было ў назве, бо трэк называўся «Что-то не так». Что-то не так, что-то не то. Держу в руках букет цветов. И галстук, бабочка, и черный пиджак. Что-то не так. Самаіронія? Магчыма. Хайп? Не выключаю. На жаль, патрэбнага эфекту не здарылася, і Алексей працягнуў нетаропка гойдацца на хвалях бязлітаснага айчыннага шоу-бізу і змагацца з яго прывідамі і пачварамі. Ён напісаў і выканаў гімн усебеларускага сходу. Беларусь, Беларусь, мы народ этой гордой и сильной страны. Беларусь, Беларусь, только если мы вместе, тогда мы сильны. Атрымаў медаль Францыска Скарыны. Ну, карацей, цудоўна сябе адчуваў, пакуль аднойчы не здарылася сапраўднае нашэсце расейскіх зорак, і тады Хлястоў стаў на абарону правоў айчыннага артыста. Аднойчы Алексей Хлястоў даў інтэрв'ю шырока вядомаму ў вельмі вузкіх колах праекту «Твоё сегодня». Звычайна такія інтэрв'ю застаюцца незаўважнымі па адной простай прычыне. Іх глядзяць толькі стваральнікі і іх сябры. Але гэтым разам сітуацыя выйшла з-пад кантролю, і словы Алексея прабілі цвёрды, як мазалі пілігрыма бабл. Справа ў тым, што ў гэтым інтэрв'ю Хлястоў абазначыў экзістэнцыйную праблему. Расійскія артысты забіраюць працу ў беларускіх. А яшчэ прапанаваў дзяржаве неяк з гэтым разабрацца. Панама Алексея пасля гэтых словаў імкліва разбухла, бо словы спевака падхапілі ўсе чэсныя і нячэсныя медыі, і на беднага Алексея палілася крытыка. Я разумны чалавек і заўсёды вельмі акуратны ў выразах, і такога зверства ў інтэрнэце, якое мне зладзілі на выходных тролі, я ніяк не чакаў. Акрамя каментароў, што чытаў пад артыкулам, мне ў твар сыпляцца пагрозы ад ананімаў, усеяны пад выдуманымі імёнамі і без фатаграфій на аватарках. Мяне аблілі з ног да галавы. Але на самой справе Хлястоў абазначыў рэальную праблему. Апішу яе словамі беларускага музычнага прадусара. Беларускі артыст выплачвае ўсё: арэнду, камунальнае, падаходны і фан. Расійскі можа працаваць па дамове, прычым скласці яе з заднім чыслом. Тлумачу, сабраў вал 200 мільёнаў рублёў, склаў дамову камісіі. Па яе ўмовах артыст забірае 90% вала, на 190 мільёнаў, і з'ехаў з краіны. Чаму гэта выгадна мясцовым арганізатарам? Бо на месцах галоўнае вал, а не прыбытак. Прыбытак, умоўна кажучы, аднолькавы. 10 мільёнаў ад Хлястова, 10 мільёнаў ад Дубцовай. Але ў нас па-ранейшаму вал паказчык ВУП і эфектыўнасці працы. Важна не колькі касцюмаў прадалі, а колькі выпусцілі. Чым вышэй вал, тым лепшыя паказчыкі ў дамоў культур і філармоній. Ну што, згодныя? Ёсць праблема, але грамадскасць было ўжо не спыніць. Да ўсеагульнага цкавання Хлястова далучылася нават Ганна Бонд. Калі да нечага далучаецца Ганна Бонд, трэба ратаваць рэчы, коцікаў, сабачак і нервовую сістэму. Спачатку вось вам унікальныя кадры. Бонд і Хлястоў на рынгу. Відовішча рэальна заварожвае, таму я папрашу паўтарыць гэты кавалачак яшчэ раз. Куда исчезли все мои мечты? Ты в каждом слове, ты в каждом дыхании. А ў
ўжо пасля інтэрв'ю Хлястова Бондзіха ляпнула, што не пайшла б за грошы на канцэрт беларускага артыста. Ну тут ужо Хлястов раззлаваўся і нагаварыў мне ў інтэрв'ю вось такіх жорсткіх рэчаў. Трэба мяняць свецкіх ільвіц. Гэта будзе самае правільнае рашэнне, калі яны так выказваюцца пра беларускі прадукт. Едзьце туды, дзе вам камфортна, і любіце іншых. Калі табе тут нічога не падабаецца, усе дзверы адчыненыя. Я таксама маю права гэта сказаць. Welcome, на выхад. Як мы з вамі цудоўна ведаем, і Хлястов, і Бонд жывуць у Беларусі. Алексей з таго часу праспяваў яшчэ шмат песень, а ўжо пасля 2020 году яго кар'ера стала на паўзу. Чаму? Мяркую, трэба шукаць адказы на гэтае пытанне ў аналізе грамадска-палітычнай сітуацыі ў краіне і славутых неафіцыйных чорных спісах артыстаў. Хочешь, я останусь, но посмотри мне в глаза. Хочешь, я останусь, просто попробуй сказать. Хочешь, я останусь, и все вернется назад. Хочешь, я останусь, никто не виноват. Але Алексей ніколі не здаваўся і таму вырашыў зарабляць грошы простай і зразумелай працай у таксі. Што праўда, бізнес-тарыф, але гэта ўжо не такія важныя нюансы. Галоўнае, што чалавек пры справе. Жывы, здаровы. І за яго імклівым інтэрнэт-рэнесансам назіраць радасна і цікава. Хаця б так беларусы адкрываюць для сябе беларускіх артыстаў і ўзгадваюць пра іх праз шмат год. Вы спытаецеся, дык а што з братам Хлястова? Адной з галоўных зорачак Беларусі 90-х. Спачатку вось вам адказ на гэтае пытанне ад самого Андрэя. Вашая папулярнасць зараз цеплейшая, чым у пачатку 90-х. Чым гэта звязана? Пра гэта можна шмат казаць. Можа быць, недзе камусьці нешта не спадабалася. Можа, таму, што я лянуюся. Я стаў менш хадзіць да людзей і нагадваць пра сябе. Так што ва ўсім вінаваты я сам. Трэба хадзіць і паказваць тое, што робіш. Тады пра цябе будуць ведаць. Але з выхадам альбома, я думаю, усё наладзіцца і пачнецца новы віток маёй творчасці. Альбом сапраўды выйшаў, але папулярнасці не адбылося. Андрэй стаў спеваком для душы, а не для грошай. З часам яго пацягнула на больш гітарную музыку і ў выніку нарадзіўся імклівы і амаль незаўважны праект Хлест Оф, які скончыўся гэтак жа хутка, як і пачаўся. Ну а нам з вами засталася яшчэ адна гісторыя пра беларускі шоу-біз, які мы страцілі. Уласная сцэна, цікавы рэпертуар, міжнародныя поспехі. Часы імкліва мяняліся, і зараз у фокусе зусім іншыя артысты і зусім іншая музыка. А нам з вами засталося неспадзяванае карпул караоке, зорнае таксі і музыка на стрымінгах. Не згубіце хаця б гэта. Гэта канал Міністэрства культуры і я, Саша Чарнуха. Дзякуй, што паглядзелі гэтае відэа. Калі яно вам спадабалася, падтрымайце канал праз сервіс Buy Me Coffee, а я прынясу вам яшчэ адну цікавую гісторыю пра беларускую музыку. Да сустрэчы ў міністэрстве!